Мікола Статкевіч у Беларусі і найхутчэй за кратамі. Такія высновы можна зрабіць з заяваў Лукашэнкі. Узурпатар упершыню выказаўся пра сітуацыю з лідарам народнай грамады, які пасля вызвалення адмовіўся пакідаць Беларусь. А да таго ж Лукашенко спрабаваў невядома каго пераканаць, што вызваленнямі палітвязняў займаецца не ён, а спецыяльная камісія. Пры гэтым, як прыклад, прыгадаў іншага вядомага палітвязня Анджэя Пачобута, Алесь Яшченка. Словы поўныя цынізму. Лукашенко ўпершыню выказаўся пра сітуацыю з Мікалаем Статкевічам. Пры гэтым наўпрост адказу на пытанне, дзе вызвалены роўна тыдзень таму палітык, не прагучала. Як кажуць, чытайце між радкоў. Ты в Беларусь хочешь? Ты в тюрьму? Пойду в тюрьму. Хорошо. Забрали его. Не бросишь же его, все-таки наш человек. Пры гэтым сваякі Міколы Статкевіча ўсё яшчэ дакладна не ведаюць, дзе ён. Лукашенко ж чамусьці распавёў пра слабы стан здароўя палітвязня. Ну, человек уже на исходе. Он же уже скоро помрет. Не дай бог в тюрьме. Это только додатково выкликае хваляванні про стан гаспадара Статкевіча і абсолютно справедливые патрабаванні і дэмакратычных сілаў, і таксама ведаю заходніх дыпламатаў, патрабаванні таго, каб яго нарэшце вызвалілі, як то і было дамоўлена. Але каго вызваляць, а каго не, вырашае, оказывается, не Лукашенко. Прынамсі, так кажа ён сам. Вы видите, что я все время, даже я могу принять решение, идите в комиссию, вы их лучше знаете. А вдруг муковозчик увидит, что там это сволочь сволочью, и он же об этом скажет, ну, мы отступим и скажем нет. Как по этому Почобуту и другим. Чаму ж адказнасць за невызваленне палітвязняў і ў прыватнасці журналіста і дзеяча польскай меншасці ў Беларусі Анджэя Пачобута Лукашенко перакладае на іншых? В умовах, калі ты аўтарытарны лідар, гэта асабліва смешна выглядае. Відавочна, што ўсё залежыць ад яго, не ад кагосьці яшчэ. І зараз, канешне, кантэкст Пачобута ўпісаны ў большы кантэкст адносінаў цяпер не толькі з Польшай, але таксама з Кітаем. Вызваленне Анджэя Пачобута, са словаў польскага прэм'ер-міністра Дональда Туска, цытата, прыярытэт для Варшавы. У лютым 2023 года гарадзенскі абласны суд пакараў аднаго з лідараў польскай меншасці 8 гадамі калоніі узмоцненага рэжыму. У адказ Варшава закрыла памежны пункт пропуску Баброўнікі-Бераставіца. Паводле неафіцыйнай інфармацыі, Пачобут адмовіўся пісаць прашэнне аб памілаванні і прыняць выезд з Беларусі як умову вызвалення. Лукашенко дамагаецца зняцця санкцыяў. Ён дамагаецца наладжвання стасункаў і ставіць на кон такіх асобаў, як Анджэй Пачобут ці Алесь Бяляцкі, як найважнейшыя карты для гандлявання. Не так будзем размаўляць з рэжымам Лукашэнкі. Ужо не раз Лукашенко паказаў сваё сапраўднае аблічча. Ужо не раз былі спробы дамовіцца з ім. Яны заканчваліся заўжды адным і тым жа – чарговымі затрыманнямі. Пацвярджаюць гэтыя словы лічбы. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» сёлета на волю выйшлі 170 палітвязняў. Пры гэтым палітычнымі прызналі 283 новых зняволеных асобаў. Алесь Яшченка, Белсад. На учорашняй нарадзе з ідэолагамі і прапагандыстамі Лукашенко зноў разважаў пра магчымых пераемнікаў. За 31 год беларусы неаднаразова чулі ад яго гэткія выказванні, што не будзе трымацца сінімі пальцамі за фатэль, што наеўся прэзідэнцтва. Проста пацягнуць такую працу няма каму. Узгадаем некалькі самых запамінальных заяваў. З падачы Ганны Канапацкай Лукашенко чарговы раз пусціўся ў развагі наконт годнага пераемніка. Гэтак ён мяркуе, што цяпер гэта дакладна не жаночая праца, а трэба, цытата, «крэпкі мужик, які нюхаў порах». Будущих президентов я в обществе тоже ищу, хочу видеть, но я перебираю многие личности и вижу, что невозможно будет это потянуть. Потому что надо время, чтобы новый человек стал президентом, если не родился. Пры гэтым лейтматыў выказванняў Лукашэнкі пра прэзідэнцтва год за годам застаецца нязменным. Трымацца за фатэль не будзе і ўвогуле наеўся. Гэта кадры з нарады ў Палацы Незалежнасці ў жніўні 2022-го. Начнут меня обвинять, что вот я боюсь там народа, хочу держаться за кресло, народа боюсь, вот соберу своих, и они меня изберут снова президентом. Никогда не было у меня такой цели, нет и никогда не будет.
Я уже наелся президентства. Ну, молодцы. А вось знакамітая пра сінія пальцы. Гэта з лістапада 2019-го, дзень парламенцкіх выбараў у Беларусі. Ну, если я буду чувствовать, что вы категорически против, конечно, я буду переживать, но, тем не менее, вы должны мою кандидатуру отвергнуть на выборах. И я пообещал, что синими пальцами за кресло держаться не буду. А ў 1996 годзе, выступаючы ў Вярхоўным Савеце напярэдадні рэферэндуму наконт зменаў у Канстытуцыю, Лукашенко прамовіў увогуле нешта неимоверное. Не волнуйтесь, пожалуйста, о сроках президентства Лукашенко. Лукашенко будет президентом 12 лет. Я уже об этом говорил. З таго выступу прайшло амаль 3 дзесяцігоддзі. Марыя Сысой, Даніл Шейка, Белсат. А ў пасёлку Октябрьскім Гомельскай вобласці 42-гадовы мужчына сама меней 4 разы стрэліў ва ўласную 13-гадовую дачку з пнеўматычнага пісталета. Ён быў у нецвярозым стане. Дзяўчынка атрымала раненні ў сцёгны. Яна адмовілася пісаць заяву супраць бацькі, бо баялася страціць адзінага законнага прадстаўніка і трапіць у дзіцячы дом. Тым не менш, прокурор распачаў крымінальную справу за наўмыснае прычыненне лёгкага цялеснага пашкоджання. Бацьку дзяўчынкі пагражаюць грамадскія працы, штраф або арышт ці папраўчыя працы на тэрмін да 1 года. Мужчына мае судзімасці за адміністратыўныя і крымінальныя правапарушэнні і злачынствы. Маці дзяўчынкі раней пазбавілі бацькоўскіх правоў. Варшава заяўляе пра ўзмацненне актыўнасці беспілотнікаў каля мяжы з Беларуссю. Не спыняюцца мігранцкія атакі. Толькі за мінулую ноч польскія памежнікі перадухілілі больш за 80 спробаў незаконнага пераходу мяжы. Польша ж разлічвае на дапамогу Кітаю ў гарантаванні бяспечнай мяжы з Беларуссю, які з бакоў сёння губляе больш ад таго, што тавары не рухаюцца ў абодвух кірунках, і ці мае Кітай чым націснуць на Лукашэнку, каб запэўніць бяспеку на мяжы, высвятляла Ірына Дарафійчук. Польшча адкрые мяжу з Беларуссю, калі Кітай дапаможа спыніць правакацыі з беларускага боку. Так заявіў кіраўнік польскага МЗС Радослаў Сікорскі ў садсетцы X і на польскім тэлебачанні, спаслаўшыся на леташні візіт у Кітай тагачаснага прэзідэнта Анджэя Дуды. У гэтай справе Кітайская Народная Рэспубліка ў мінулым нам дапамагла. І я спадзяюся, што яна дапаможа зноў, гэтым разам надоўга. Гэта ў пэўным сэнсе вельмі проста. Калі гэтая мяжа мусіць быць адкрытай, то там не могуць бадзяцца нейкія зграі псеўдаўцікачоў, якіх прапіхвае Лукашенка. Гібридныя атакі не адзіная правакацыя лукашэнкаўскага рэжыму. За кратамі ўтрымліваецца журналіст і дзеяч польскай меншасці ў Беларусі Анджэй Пачобут. Журналісты асуджаныя за супрацу з Белсатам. А перад закрыццём мяжы затрымалі манаха-кармеліта Гжегожа Гавела, абвінаваціўшы ў нібыта шпіянажы. Документы датычонцы запад. Закрыццё мяжы заблакавала сярод іншага адзін з кітайскіх маршрутаў дастаўкі. Але хоць пераважная частка чыгуначных перавозак ішла праз Беларусь, гэта менш за 4% агульнага экспарту Кітаю ў еўразвяз. Польшча ж страчвае ролю хабу паміж Китаем да Европою. Чисто она теряет то, что вот эти вот грузы там осуществлялись, транспортировались даже не только внутри страны, но и дальше шли, то есть они другие страны Евросоюза. Беларусь жа губляе ад закрыцця мяжы найбольш, мяркуе экспертка. Экспарт у еўразвяз летась склаў каля $1,5 мільярда. Значная яго частка ішла праз Польшчу. Шмат Беларусь імпартуе з Еўропы ад яблыкаў да абсталявання, але найбольшыя страты іміджавыя. Ситуация с границей, она, конечно, подрывает во многом интерес, как я уже сказала, Китая к Беларуси и, соответственно, вообще возможность дальше развивать дружественные отношения, да, с этой страной. Праблемаю закрытая мяжа стала і для беларусаў, што працуюць ці вучацца ў Польшчы. Міністэрства адукацыі Польшчы падкрэсліла, што няма выключэння для студэнтаў, а сэрвіс пасажырскіх перавозак «Атлас-Бас» абвясціў пра маршруты з Менску і горадні ў Варшаву праз Латвію. Цэны квіткоў пачынаюцца ад 350 рублёў. Ірына Дарафійчук, Белсат. Пад рэпрэсіі трапіла спявачка, чый голас гучыць у афіцыйным запісе дзяржаўнага гімну. Марыну Арапавец асудзілі за ўдзел у пратэстах і далі хатнюю хімію. Тэрмін пакарання невядомы.
Жанчыну затрымалі яшчэ ў чэрвені і, верагодна, да выраку трымалі ў зняволенні. Паводле нашай нівы ў пачатку нулявых Марына Рапавец удзельнічала ў запісе афіцыйнай версіі дзяржаўнага гімну. Больш за 15 гадоў яна працуе выкладчыцай вакалу.